Ты ведаў, што 2 красавіка гэта не проста дата. Гэта дзень яднання народаў Беларусі і Расіі. Іншы горад, іншая рэспубліка. І менавіта сёння мы у Казані. І вось у такіх паездках асабліва адчуваецца сэнс яднання. Не ў афіцыйных словах і не ў датах, а ў гэтых простых рэчах, у размовах, у дарогах, у людзях. Калі ты можаш быць у іншай краіне, але адчуваць сябе сваім. Размаўляеш з людзьмі і няма бар'ера. Жартуеш і цябе разумеюць. Проста і натуральна, быццам ты тут ужо даўно. Можа таму, што мы доўга побач. Можа таму, што ў нас шмат агульнага. У мове, у культуры, у нейкіх дробных звычках. І ў нейкі момант разумееш, сапраўднае яднанне – гэта не пра межы на карце. Гэта пра адчуванне, калі ты далёка ад дому, але ўсё роўна, недзе побач.